прыйшоў. Той час, калі патрэбны ты, ужо настаў. Час, калі патрэбны ты, ужо прыйшоў. Той час, калі патрэбны ты, ужо настаў. Жывая ты мая, о, паходзьмася. Час, калі патрэбны ты, ужо прыйшоў. Той час, калі патрэбны ты, ужо настаў. Божа, ты патрэбны мне у гэты час. Жывая ты вада, о, Бог мой Збаўца. Жывая ты вада, о, Бог мой Езус. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам тваім. Пане, дай супакой тым, хто на Цябе спадзяецца, каб пацвердзіліся словы Тваіх прарокаў, выслухай малітву слугі свайго і народа Твайго Ізраэля. Прыходзім у нядзелю, у святы дзень, да Пана Езуса. І сёння ў Евангеллі Езус пытаецца кожнага з нас: «Кім я для вас з'яўляюся?» Вельмі важнае пытанне, бо Езус павінен быць для нас усім. Павінен быць найбольшым скарбам, які можа мець чалавек. Поэтому Яму, ад якога залежыць усё наша жыццё, давяраем усе нашы просьбы. Святую Імшу ахвярую за ўсіх парафіян, просячы для кожнага з нас Божага благаслаўлення, патрэбных ласк, а для памерлых радасці жыцця вечнага ў нябесным валадарстве. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашы грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Глорыя і на сэрцы дзева, Глорыя. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне Адзінародны Езу Хрысце, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы Езус Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Божа, Ты ўсе наказы святога закону заснаваў на любові да Цябе і бліжніх. Дай нам сілы заўсёды выконваць Тваю волю, каб мы маглі дасягнуць жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Читаю книгу пророка Исаии. Пан Бог, друг мой. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аббалявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не саромеўся, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сарому. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто ж захоча спрачацца нада мною? Стане разам. Хто мой абвінаваўца? Няхай падыдзе да мяне. Вось Пан Бог дапамагае мне. Хто ж той, хто асудзіць мяне? Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Люблю я Пана, бо Ён пачуў голас маіх малітваў, бо Ён схіліў вуха сваё да мяне у дзень, калі я клікаў. Буду хадзіць перад Панам. Знайшоў я няшчасце і ўціск, але я паклікаў імя Пана. Пане, выратуй душу маю. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Пан ласкавы і справядлівы, наш Бог міласэрны, ахоўвае Пан прастадушных. Я знемагаў, і Ён уратаваў мяне. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Бо Ён вырваў душу маю ад смерці, вочы ад слёз, ногі ад упадку. Буду хадзіць перад абліччам Пана на зямлі жывых. Буду хадзіць перад Панам на зямлі жывых. Чытанне паслання святога апостала Якая карысць, браты мае, калі нехта кажа, што мае веру, а ўчынкаў не мае? Ці можа вера збавіць яго? Калі брат ці сястра знаходзіцца ў валечы, не маючы штодзённай ежы, а нехта з вас скажа ім: «Ідзіце ў супакоі, наецеся і насычайцеся», але не дасць ім неабходнага для цела, то якая з гэтага карысць? Так і вера без учынкаў мёртвая сама па сабе. Але нехта скажа: «Ты маеш веру, а я маю ўчынкі. То пакажы мне веру тваю без учынкаў, а я пакажу табе веру з маімі ўчынкамі». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 Алілуя. Няхай я не буду хваліцца нічым, акрамя крыжа Пана, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Езус са сваімі вучнямі пайшоў у вёскі Цэзарэі Філіпавай. Па дарозе ён пытаўся у вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць мяне?» Яны адказвалі яму: Янам Хрысціцелем, другія Іллёю, іншыя адным з прарокаў. А ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» Пётр сказаў яму ў адказ: «Ты Хрыстос». І загадаў ім, каб нікому не казалі пра яго. І пачаў вучыць іх, што Сын Чалавечы павінен шмат выцерпець і быць адкінутым старэйшымі, першасвятарамі і кніжнікамі, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. І казаў пра гэта адкрыта. А Пётр, адвёўшы яго ў бок, пачаў дакараць яго. А ён, павярнуўшыся і паглядзеўшы на сваіх вучняў, дакарыў Пятра, сказаўшы: «Адыдзі ад мяне, сатана, бо ты не пра Божае думаеш, а пра чалавечае». І, паклікаўшы натоўп разам з вучнямі сваімі, сказаў ім: «Калі хто хоча ісці за мной, няхай адрачэцца ад сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангелля, той уратуе яго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Ну, сядайце. Сёння чулі мы такое вельмі добрае Слова Божае, Евангелле. Напэўна, кожны з нас не раз яго ўжо чуў. Але на пачатку хацеў бы зазначыць простую рэч. Бо Езус сёння пытаецца сваіх апосталаў: «Кім вы мяне лічыце і кім людзі мяне лічаць?» А пытанне простае. Пан Езус ці ўсё знае, ці не? Як вы думаеце? Усё ведае? Ну, ўсё ведае ж Бог. Ведае ўсе думкі, ведае ўсё, што мы чынім. Дык навошта пытаецца, калі ведае, напэўна, кім людзі яго лічаць? Гэта перадусім патрэбнае, каб пазнаць праўду. Пазнаць праўду аб сабе. Ці сапраўды я з'яўляюся добрым хрысціянінам, добрым чалавекам і ці веру усім сэрцам? Калісьці адзін мужчына прыйшоў да ксяндза і пачаў, ну, расказваць, які гэта ён добры. Так, шмат моліцца, у касцёл ходзіць, шмат дапамагае. Кажа: «Ну, добры я чалавек». Ксёндз на яго паглядзеў: «Ну, ведаеш, у Евангеллі напісана, што добры толькі Пан Бог, ну, а кожны з нас грэшнік. Можа, ўсё ж такі, ну, можа, зменіш гэта слова?» «Ну, не ведаю, а як мне даведацца, што са мной штосьці не так?» Ксёндз на яго паглядзеў і кажа: «Ну, каб даведацца, прыйдзі і першае, што зрабі, спытайся ў сваёй жонкі, які ты. А потым спытайся сваіх дзяцей, які ты. І потым спытайся у сваіх супрацоўнікаў. Яны, напэўна, табе скажуць, які ты, бо ўсё аб табе ведаюць. Ведаюць нават усе мелочи, усе дробязі. А потым прыходзь, і пагаворым, што яшчэ направіць». І, можа, сапраўды, мы патрабуем, каб ведаць праўду пра сабе. Сёння мы маем асаблівага апостала як прыклад. Хто ў нас сёння самы галоўны апостал заўсёды быў? Хто ведае? Громче, вы что ж такое, не ели в обед? Пётр, молодцы. Пётр апостал. Але каб стаць вялікім апосталам, яму таксама трэба было прайсці праз пэўны шлях. Так, ёсць, ён сёння, як і кожны з вас, сёння гатовы сказаць: «Так, Пане Езу, любім Цябе, верым Табе». А ўжо заўтра, як пойдзем у школу, як пойдзем да нашых абавязкаў, ці ў нашых учынках таксама гэта праявіцца? Уже начнуцца камбінацыі. А можа, спісаць на уроку кагосьці, можа, насмяяцца з кагосьці, можа, закамбініраваць, можа, падмануць. І сёння Езус упрост вучыць, каб мы заўсёды былі праўдзівымі і добрымі людзьмі. Калісьці такі вельмі вядомы імператар, Цэзар Александр Македонскі, калі заўважыў, што адзін жаўнер вельмі дрэнна сябе паводзіць, падышоў да яго і спытаўся: «Якое імя тваё?» Жаўнер адказаў: «Александр». Ён так схмурыўся і кажа: «Мяне таксама Александр завуць. І ведаеш, той, хто носіць такое імя, павінен адпавядаць таксама сваімі учынкамі. І поэтому, калі хочаш далей быць дрэнным жаўнерам, то лепей памяняй імя, бо не дазволю, каб гэтае імя паганіць». А мы, усе, хто тут сабраўся, мы яшчэ большае імя маем. Мы дзеці Божыя, мы хрысціяне. І ў 100 разоў больш павінны дбаць аб гэтай асаблівай назве, перадусім у нашай штодзённасці, нашымі учынкамі. Канешне, самыя нам цяжка справіцца. І поэтому сёння прыходзім да Езуса Хрыста. Прыходзім сёння на святую імшу, каб Ён нам дапамог, каб мы, не гледзячы на нашы слабасці, усё больш дасканаліліся, усё больш станавіліся лепшымі. Поэтому сёння Езусу даручым усё наша жыццё і пастанаўляем быць па-сапраўднаму добрымі хрысціянамі. і добрымі людзьмі ў нашай штодзённасці, кожны дзень і ва ўсіх справах, якія нас чакаюць. Амэн. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які ўваскрос і застаўся з намі ў Эўхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнясём да Бога нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён распаўсюджваўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагай выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за семінарыстаў нашай архідыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя святлу Духа Святога і зрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей з лічнымі медычнымі хворымі, каб яны цалкам даверыліся Божай міласэрнасці і для сваіх родных і бліжніх былі прыкладам веры і мужнасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, усіх, хто ў гэтай святой Імшы, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя Яго дары. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, які навучаеш нас праз сваё слова і падмацоўваеш хлебам жыцця, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб у сваіх паводзінах мы заўсёды кіраваліся Тваёй воляю і атрымалі радасць вечнага жыцця праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Табе жывому, табе, Пане, табе памятаю, табе уваскрасаю, табе жывому, Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, выслухай нашы просьбы і прымі дары, якія мы Табе складаем, каб тое, што кожны з нас ахвяраваў Табе на хвалу, служыла ўсім на збаўленне, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе у Тваіх справах, праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Пане Божы, які бярэш грахі свету. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Калі ты хочаш ісці за мною, зракайся самога сябе, вазьмі свой крыж, ідзі за мною. Калі ты хочаш жыццё сваё зберагчы, загубіш яго, а калі загубіш дзеля мяне, зберажэш. Не любі Хрыста ўвесь свой час, не любі крыж увесь свой. Калі хочаш, можаш пайсці дарогу сваю. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мною. Прасторны шлях, шырокі дарогі вядзе нас да смутку, і многа людзей ёй ідуць. Вузкі шлях, цесны дарогі вядзе да жыцця, і не ўсе знаходзяць яе. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш, можаш пайсці дарогу сваю. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мною. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш, можаш пайсці дарогу сваю. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мною. Не любі Хрыста без крыжа, не любі крыж без Хрыста. Калі хочаш, можаш пайсці дарогу сваю. Калі любіш мяне, бяры крыж, ідзі за мною. Ты Векі. А я, то ты, а я, то ты, о Госпадзе, а хто я такі, хто ты такі, а хто я, то ты, а хто я. То ты, о Госпадзе, а хто я такі, хто ты такі, а хто я, то ты, а хто я. То ты, о Госпадзе, а хто я такі, хто ты такі, а хто я, то ты, а хто я. То ты, о Госпадзе, а хто я такі, хто ты такі, а хто я, то ты, а хто я. То ты, о Госпадзе, а хто я такі, хто ты такі, а хто я, то ты, а хто я. Молімся. Просім Цябе, міласэрны Божа, няхай моц нябеснага дару напоўніць нашу душу і цела, каб намі заўсёды кіравала Твая ласка, а не наша схільнасць да злога, праз Хрыста Пана нашага. Аб'явы душпастарскія. 16 верасня ў панядзелак успамін святога Карнэлія, папы Кіпрыяна, біскупа мучаніка. 18 верасня ў сераду успамін святога Станіслава Косткі, законніка. 20 верасня ў пятніцу успамін святога Андрэя Кім Таэгона, прэзбітэра і паплечнікаў мучанікаў. 21 верасня ў суботу свята святога Мацвея, апостала і евангеліста. Сённяшняя нядзеля так званая інвестыцыйная. Дзякуем сардэчна за ўсе ахвяры, якія будуць прызначаныя на будову. 20 верасня ў пятніцу распачынаецца навенна да святога Арханёла Міхала, галоўнага апекуна Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі і кангрэгацыі святога Арханёла Міхала Міхалітаў. Заахвочваем запісваць дзяцей на катэхезу, якая распачнецца ў суботу 28 верасня. Расклад адарацыі Пана Езуса на гэтым тыдні з 14 да 19, у суботу 21 верасня у касцёле святога Антонія ў Мінску адбудзецца сустрэча руху «Маргарытка», пачатак у 9 гадзін. Заахвочваем набываць часопісы «Ава Марыя», «Наша вера». Дзякуем за ахвяраванне на будову святыні, за супольную індывідуальную малітву, за спеў, аправу літургічную, за прыбіранне капліцы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе юбілей, дні нараджэння, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Так хачу спяваць я з анёламі песню гучную і прыгожую. Слаўны, слаўны, слаўны Пан сусвету Пан. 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 Уся зямля цябе, Пане, праслаўляе.